Ішоў пяты дзень вайны. Вораг лютаваў, гарэлі гарады і вёскі. Капітан Мікалай Гастэлла атрымаў заданне разбамбіць танкавую калону фашыстаў. З аэрадрома узляцелі самалёты. Па шашы павольна паўзла калона нямецкіх танкаў. На іх пасыпаліся бомбы. Цяжкае заданне было выканана, але полымя ахапіла самалёт. Заставалася адно імгненне на роздум. Мікалай Гастэлла накіраваў палаючы самалёт на варожыя танкі. Да помніка мужнаму экіпажу людзі часта прыносяць кветкі. Аўтар Іван Муравейка, Іван з Беларусі. Я нямала на свеце пражыў, я стаптаў цяжкім потам багата, але дзе б я ні быў, ні хадзіў, помніў нашу маленькую хату, помніў пошум палёў і бароў, і лугі ля ракі, і дуброву. Помніў скрозь яе ў сэрцы бярог, мілагучную матчыну мову. Я из рускай на ты, я ёй свой. Стала роднай яна мне ў паходах, але думаў усё думаў на той, што ад маці прыняў назаўсёды. Ва ўсім свеце прызналі мяне, незламанага у буры і скрусе, калі я на рэйстага сцяне распісаўся Іван з Беларусі.